Еўрарадыё.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы гэты наш стрым са студыі, як звычайна, можна глядзець і слухаць праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Мы працягваем наш выбарчы марафон. Асвятляць парламенцкія выбары ў Беларусі прыехала не так шмат журналістаў з-за мяжы, але яны ўсё ж такі ёсць. Польша, Латвія, Расія, Украіна. Некаторыя з іх прыязджаюць асвятляць выбарчую кампанію ў Беларусі не першы раз. І для того, каб можна было параўнаць, ці адрозніваецца чым-небудзь сёлетняя выбарчая парламенцкая кампанія ад папярэдніх выбараў у Беларусі, мы і запрасілі даўняга такого назіральніка за выбарамі ў Беларусі, польска журналіста выдання тыднёвіка «Дзённік газета Правда» Міхала Патоцкага. Адмыслова Міхал прыехаў назіраць за беларускімі парламенцкімі выбарамі. Прывітанне, Міхал. Прывітанне. Добрый дзень. Міхал, а чым табе цікавыя беларускія менавіта парламенцкія выбары? Я разумею, калі б ты прыехаў на прэзідэнцкія выбары, а парламенцкія, ну чым яны могуць быць цікавыя Польшчы і польскаму чытачу вашага выдання? Ну, ведаеце, парламенцкія выбары гэта як прэтэкст альбо прычына, каб увогуле ў Беларусь прыехаць, каб паразмаўляць з людзьмі, пабачыць, што тут адбываецца. І таму прыехаў. Так як вы сказалі, ну, парламенцкія выбары яны не так цікавыя, не так важныя, як прэзідэнцкія выбары в Беларусі, але ўсё ж такі як магчымасць пабачыць, што тут мяняецца, альбо ці штосьці ўвогуле не мяняецца, заўсёды добра. Якія чаканні, можа быць, ёсць у Польшчы? Ну, я не думаю, што можа быць там у шараговых грамадзян Польшчы, у палякаў ёсць нейкія чаканні ад беларускіх парламенцкіх выбараў, але вот ад польскага эстэблішмента ёсць нейкія чаканні? Ад парламенцкіх выбараў як такіх няма, таму што усе ведаюць вельмі добра, што тут ніякіх сюрпрызаў не будзе, што ў парламент нават калі там будуць там 3 чи 4 дэпутаты ад апазіцыі, гэта картыны не мяняе у нічым, але ўсё ж такі ёсць такае чаканне таго, што можна будзе з Беларусю супрацаваць. З пункту гледжання польскіх эліт палітычных Беларусь важная краіна, таму што ну, мы глядзім Беларусь як саюзніка Расіі, але ўсё ж такі такога саюзніка Расіі, які час ад часу крыху нейтралітэта свайго паказвае. І гэта з польскага пункту гледжання вельмі важна, таму што ну, не безразлічна нам, чи мы будзем имець расійскую ваенную базу на тэрыторыі Беларусі ці не. Гэта вельмі важна для польскай бяспекі, напрыклад. Дарэчы, вось сёння мы разам былі на участку нумар 1, так званым, хаця ён, конечно, не адзін, але так вот называюць, таму што там галасуе кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко, і я задаваў яму там пытанне наконт ўсё ж такі захавання незалежнасці Беларусю і пасля падпісання, магчымага падпісання дарожных карт па паглыбленні інтэграцыі з Расіяй. Лукашенко ў чарговы раз заявіў, што незалежнасць для нас гэта і для яго, і для кіраўніцтва Беларусі гэта святое. Вот ты верыш гэтым заявам, і ўвогуле у Польшчы верыць гэтым заявам беларускае кіраўніцтва пра незалежнасць, захаванне незалежнасці ў любым выпадку, з аднаго боку і ў той жа момант, калі ідуць перамовы па паглыбленні інтэграцыі? Я думаю, што і для палітыкаў польскіх, і для польскіх экспертаў яны думаюць, што можа не суверэнітэт як такі для Лукашенка святое, а ўлада для него святая. І таму ён не будзе ісці на такія ўступкі ў сторону Расіі, якія б яго ўладу абмежавалі. А нават калі будзе ісці, таму што Расія яму там дацісне і прымусіць, каб ён ішоў, то ўсё ж такі ён будзе бараніцца і
ну, папросту таму, каб захаваць уладу. І гэта падыгрывае якраз інтарэсам і нацыянальным інтарэсам Беларусі і інтарэсам Польшчы, таму што ну, суверэнная і незалежная, чым больш незалежная Беларусь, тым крашча, тым лепш для польскай бяспекі. Я таксама яму задаваў пытанне пра зносіны з польска-беларускія. Ён таксама, як заўсёды, сказаў, што ён гатоў, што супрацаваць гэта добра, што ён хоча з намі супрацаваць. Ну, але гэта зноў ўсё ж такі з 16-го года мы ўжо чулі пра тое, што Беларусь хоча з намі супрацаваць. Было шмат візітаў двухбаковых. І польскія чыноўнікі прыязджалі ў Беларусь, і беларускія ў Польшчу. Было шмат розных там абяцанняў, але ну, па сутнасці ніякіх канкрэтаў пакуль мы не бачым. Акрамя таго, што ёсць пацяпленне ў такой атмасферы ці ў клімаце размоў паміж беларускімі і польскімі палітыкамі. Ўсё ж такі, у чым прычына, на твой погляд, што не пацяплеюць беларуска-польскія адносіны глыбей, больш? Вот, здаецца, две суседнія краіны, две славянскія краіны, два братніх народа, з аднаго боку, з другого боку. Вот чаму не можам тут... Ну, я разумею, з аднаго боку, там, палякі ўтрымліваюць Белсат, это асноўны аргумент беларускага боку, які тут клевешчыць на беларускую рэчаіснасць. З другого боку тут кажуць пра тое, што палякі толькі і робяць, што мараць, як это вернуць сабе сходні крэсы. Вот у чым прычыну, вот ты бачыш? Белсат, напэўна, так, і польскі ўрад не будзе, ну, будзе падтрымліваць Белсат і будзе фінансаваць Белсат, таму што ён мае ўжо свой бренд, сваю марку. І я думаю, што ўсё ж такі тут прычына лежыць у тым, што мы ў двух разных геапалітычных блоках. Польшча дзяржава НАТО, дзяржава Еўразвязу, Беларусь ўсё ж такі адзіны саюзнік, фармальны саюзнік Расіі ў Еўропе, і таму тут якогосьці такога альянсу не будзе, таму што гэта проста немагчыма, лагічна немагчыма. Але ўсё ж такі я думаю, што ёсць тут прастора для перамоваў, ёсць прастора для супрацы. Ну так як Беларусь супрацуе і з Украінай, якая вядзе вайну з Расіяй, тут як бы ўсё ж такі супраца ёсць, і нават асабістыя зносіны прэзідэнтаў Зяленскага і Лукашенка, яны вельмі добрыя. Гэта можна было пабачыць падчас візіта кіраўніка беларускай дзяржавы у Жытоміры. Ну, але вот коротко так, пакуль выйдзем на навіны, скажы, праўду, палякі хочуць адваяваць Гародню, да прыкладу? Ну, ёсць такія маргіналы, як заўсёды, і паўсюль, але я магу сказаць, што не будзем адвоюваць крэсаў так званых, таму што ну, гэта гісторыя, звязкі якісьці там ёсць, але ўсё ж такі адвоюваць не будзем, гэта ўжо не той свет. Вернемся праз хвіліну, зараз адыдзем на кароткі выпуск навінаў. Журналіст тыднёвіка дзённік газета «Правна» Міхал Патоцкі, Зміцер Лукашук працуе ў студыі, і ў другой частцы больш падрабязна пагаворым пра тое, што Міхал убачыў падчас парламенцкіх выбараў. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, студыя Ольга Міцкевіч, каротка пра асноўныя падзеі. Па стане на 14 гадзіну парламенцкія выбары ў Беларусі адбыліся ва ўсіх 17 акругах Гомельскай і ва ўсіх 13 акругах Мегілёўскіх абласцей. Перадае тэлеканал «Беларусь-1». Пра гэта паведаміла старшыня цэнтрвыбаркама Лідзія Ермошына. Такім чынам, у Беларусі ўжо абрана 30 дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў новага склікання. Агульная яўка на выбарах у парламент Беларусі па стане на 15 гадзіну склала 55,47%. Такія звесткі агучыў Цэнтр выбаркам Беларусі, перадае корэспандэнт Еўрарадыё. Былы назіральнік ад кампаніі «Права выбару» Юрый
Вашчанчук, які зняў відэа спробу ўкідаў бюлетэняў на сваім участку, пракаментаваў слова Александра Лукашэнкі аб жорсткім пакаранні незалежных назіральнікаў. Цытую: «Не скажу, што мяне гэтыя словы спалохалі. Адна рэч гаварыць, іншая нешта рабіць», сказаў экс-назіральнік парталу Тутбай. Я нагадаю, што Александр Лукашенко сёння эмацыйна заявіў пра на выбарчым участку нумар 1. Цытуем: «Калі нейкі, прабачце мне, мудак або прыдурак пачынаем кідацца на выбарнікаў, трэба, каб яму уставілі мазгі так, каб яму больш не хацелася. Вы ведаеце, як гэта умеюць міліцыянеры рабіць», заявіў кіраўнік Беларусі. Іранскія ўлады адключылі ў краіне інтэрнэт на фоне масавых пратэстаў супраць павышэння цэн на паліва і ўвядзення квот на продаж бензіну. Таксама назіраюцца перабоі ў працы мабільнай сувязі. Як паведаміў міністр сувязі Ірана, міністэрства адключыла інтэрнэт па ўказе найвышэйшага савета нацбяспекі Ірана. Увечары ў суботу колькасць падключэнняў да інтэрнэту ў Іране упала на 7%. Вольга Міцкевіч, служба інфармацыі. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас па-ранейшаму працуе Зміцер Лукашук і разам з маім госцем, журналістам польскага выдання «Дзеннік газета Правна» Міхалам Патоцкім мы абмяркоўваем беларускія парламенцкія выбары, якія ён адмыслова прыехаў асвятляць. Але, Міхал, я пачну, можа быць, з іншага пытання. Ты прыязджаў на парламенцкія выбары ў 2016 годзе. Это мои чацвёртыя ўжо парламенцкія выбары ў Беларусі. Ну вось, чацвёртыя парламенцкія выбары ў Беларусі. Другі раз ты у нас у эфіры і абмяркоўваем з табой твае назіранні за выбарамі. Калі мінулы раз ты ў 16 годзе ты прыходзіў да нас у эфір, ты не асмеліўся размаўляць са мной па-беларуску, гаварыў па-расейску. Прайшло 3 гады, ты прыехаў і вольна размаўляеш за мной в эфіры па-беларуску. Я разумею, тут цэлыя 3 гады. У нас ішла мягкая, жесточайшая мягкая лібералізацыя адбывалася і мягкая беларусізацыя. Ты думаў, прыедзеш у 19 годзе ў Беларусі, калі не будзеш гаварыць па-беларуску, цябе тут не зразумеюць. Я так і думаў, так, што бандераўцы з Украіны ў Беларусь прыядуць і будуць там караць за расійскую мову. Не, так, гэта мои чацвёртыя выбары. Тады я не пасмеліўся. Тады я думаў, што яшчэ не гатоў размаўляць настолькі вольна, свабодна па-беларуску, каб пасмеліцца гаварыць у жывым эфіры. Ну, але ўсё ж такі заўсёды трэба зрабіць першы крок. Вось мой першы крок. Вось твой першы крок падчас чацвёртых парламенцкіх выбараў у Беларусі, за якімі назірае Міхал. Ён асмеліўся нарэшце гаварыць па-беларуску. Лукашенко ўжо якія выбары праводзіць, але вот так толькі сёння, адказваючы мне на пытанне, 2 сказы асмеліўся па-беларуску сказаць. Ну, сказаў, што будзе мяне запрашаць часцей на размову, каб я яго трэніраваў. Добра, паглядзім, але вернемся да размовы. Ты прыехаў некалькі дзён таму. За гэты час, вот што ты рабіў? Вот ты прыехаў назіраць, якія былі твае дзеянні? Ты пайшоў на выбарчы участак, ты сустракаўся з нейкімі кандыдатамі ў дэпутаты, там з назіральнікамі, ці сядзеў так і глядзеў онлайн Еўрарадыё, што яны там пішуць? Вот як ты працаваў? Асабліва я пачынаў свой дзень з Еўрарадыё, але потым ўсё ж такі ішоў працаваць. Я быў сёння быў на некалькіх участках. Я сустракаўся і з кандыдатамі, і ад улады, і ад апазіцыі. Я пабываў на некалькіх мітынгах, на пікетах. Я быў не толькі ў Мінску, але ў Дзяржынску, напрыклад, учора. Я быў на выбарчых канцэртах, быў на пратэстах учора і позаўчора, якія былі на плошчы Свабоды. Ну, рабіў усё, што трэба было зрабіць, каб ўсё ж такі имець паняцце о том, што адбываецца ў Беларусі у час выбарчай кампаніі, у час выбараў як такіх.
Шмат хто кажа, што сумныя выбары такія. Ну вот твае ўражанні якія? Вот ты прыехаў там на нейкі пікет, там канцэрт, там дзядзькі з баянамі, балалайкамі, там прыйшоў на плошчу, там моладзь, студэнты пратэстуюць з такімі цікавымі плакатамі і падумаў, што вау, як крута, ці вот якія эмоцыі былі? Ну, выборы, асабліва парламенцкія выборы ў Беларусі не вельмі цікавыя, таму што яны не важныя, таму што парламент у беларускай палітычнай сістэме ён не мае ніякага значення. І таму і выборы такія ж. І людзі гэта разумеюць, людзі гэта ведаюць, і таму яны не вельмі актыўна ідуць, не вельмі актыўна хочуць ісці на выборы. Тое, што яны гавораць пра яўку там 55%, я ў гэта не веру, таму што нават калі я быў сёння на участках, там не вельмі шмат людзей было увогуле. Гэта бачна, што там ніякіх 55% гэта немагчыма. Але ўсё ж такі тут ёсць цікавыя моменты гэтай кампаніі. Перш за ўсё для мяне вельмі цікавым адкрыццём быў маладзёвы блок, які вельмі крэатыўна рабіў сваю кампанію. Там на іх пікетах ці пратэстах ці мітынгах не было вельмі шмат людзей, але ўсё ж такі гэта ёсць якісьці там новы падыход да кампаніі. Гэта было для мяне цікава адкрыць гэтых маладых людзей. Ты быў на выбарчых участках. Скажы мне, вот, да прыкладу, я прыязджаю, журналіст з Беларусі, ў Польшчу назіраць за выбарамі таксама парламенцкімі ў Польшчы. Хачу пайсці там на выбарчы участак, там паглядзець, як праходзіць там галасаванне датэрміновае, там ці яшчэ якое. Я магу спакойна гэта рабіць. Вот параўнай, вот, да прыкладу, ты ж ведаеш, як замежнікі прыязджаюць у Польшу назіраць. Вот замежны журналіст у Польшчы і замежны журналіст у Беларусі. На датэрміновае галасаванне ты не прыйдзеш у Польшчы, таму што у нас няма датэрміновага галасавання. І я таксама, мяне трэба сказаць, што я ніколі не назіраў як журналіст у Польшчы за выбарамі. Але так, ёсць заўсёды і замежныя журналісты у Польшчу прыязджаюць на выбары. Яны можуць, канешне, быць на участках, але яны не можуць перашкаджаць выбаршчыкам ці камісіі ў працы. Таму, напрыклад, інтэрв'ю можна рабіць з выбаршчыкамі, але трэба яго рабіць так, каб не перашкаджаць у працы камісіі, але так свабодна, вольна можна працаваць. Ты ехаў у Беларусь, ці было ў цябе, за колькі часу ты даведаўся, што ты можаш спакойна ехаць, таму што ты атрымаеш акрэдытацыю ад Міністэрства замежных спраў і зможаш тут спакойна працаваць, а не прыедзеш сюды як турыст. За колькі часу ты даведаўся, што табе далі акрэдытацыю на участак нумар 1? Я даведаўся, што маю акрэдытацыю, каб працаваць у Беларусі ўвогуле за дзень до прыезда. У мяне ўжо былі білеты, у мяне ўжо была гасцініца. Але атрымаў гэтую акрэдытацыю апошняга дня. Але гэта так заўсёды ёсць, што акрэдытацыя гэта позна яна прыходзіць, позна прыходзіць адказ, але ён пакуль што да мяне заўсёды даходзіў пазітыўны. Тобто я заўсёды атрымліваў гэтую акрэдытацыю. Таму і купіў білеты яшчэ до таго, як эту акрэдытацыю атрымаў. А пра акрэдытацыю на участак, ведаеш, я толькі учора прыслаў заяўку, што хачу прыйсці на гэты участак. І тут я мушу сказаць, што вельмі спраўна, вельмі добра яны супрацоўвалі са мною. Я атрымаў праз некалькі гадзін пасля таго, як прыслаў заяўку па электроннай пошце. Таму тут нічога такога сказаць не магу. Я памятаю, калі я першы раз Лукашэнку задаваў пытанне на прэс-канферэнцыі, гэта было ці не 10-й год, адразу там 20 снежня пасля плошчы. Было неяк так, не скажаш, што страшна, але нейкія дрыжыкі былі. Зараз уже, конечно, пообтерліся, там спокойно можем і паспрачацца. А вот ты першы раз, наколькі я так разумею, там з Лукашэнкам
некае пытанне задаваў. Так, гэта праўда. Першы раз меў магчымасць задаць пытанне беспасярэдня кіраўніку дзяржавы. І як іно? Не было там Атрымалася. Не, я маю на увазе, там не было там думкі, ай, не полезу, ай, нешта страшна, что тут Лукашенко, гэта мне тут зараз... Не думаю. Калегі журналісты гавораць, што ён і гаворылі, мяне гаворылі, што ён заўсёды адказвае на пытанні, што ён скарачае дыстанс з журналістам. Ну і гэта так і атрымалася. Але адказ на твоё пытанне, ты спытаўся пра адносіны Беларусі і Польшчы, адказ яго на твоё пытанне цябе задаволіў? Ён быў вельмі агульны, але на другае пытанне быў больш канкрэтным і у цэлым так я задаволены. Ці от падчас таго, як ты наведваў там, скажем, выбарчыя участкі, шмат там назіральнікі кажуць пра розныя там парушэнні, пра тое, што ім перашкаджаюць працаваць. Але вот твоё ўражанне ад таго, вот ты прыйшоў на выбарчы участак, паглядзеў, вот былі нейкія там, вот прыйшоў і паглядзеў і так думаеш, вот гэтыя людзі дакладна будуць фальсіфікаваць. Не, ну так, канешне, нельга сказаць, але ну так сказаць нельга, але я ж не назіраў за гэтымі выбарамі шмат часу, тобто я не пабываў на гэтых участках, не ведаю сколькі часу. Я просто там прыйшоў, паглядзеў колькі людзей, паглядзеў там ёсць буфет ці няма буфету і так далей, і ішоў далей. Все ж такі назіральнікі яны гавораць пра парушэння. Я такіх парушэнняў не бачыў. Ну, але все ж такі якби база доказаў таго, што парушэння ёсць, мы ўжо маем. Я быў у Германіі на выбарах у Бундестаг, размаўляў з сябрамі камісій там у Берліне, і што-то там пра фальсіфікацыі, пра давер, спытаўся, на мяне паглядзелі як на вар'ята. Маўляў, якія фальсіфікацыі, навошта гэта каму патрэбна? У галаву ім не можа прыйсці. А вот у Польшчы яшчэ дапускаюць такую магчымасць, што нехта на карысць некага там ці дэпутата, ці палітычнай сілы, нешта там вот схімічыць. У нас быў прыклад на лакальных выбарах в адном з гарадоў у Польшчы, калі даказалі фальсіфікацыі, тады гэтыя выбары былі паўторна зрабілі гэтыя выбары. Все ж такі ёсць такое, што апазіцыя заўсёды гаворыць, што ўлада штосьці там сфальсіфіцыравала, не мае такой даверы да ўлады, незалежна ад таго, хто пры ўладзе. Але каб гаворыць пра якісь там сістэмныя маніпуляцыі ці парушэння, такога не было. І у дакладах ОБСЕ заўсёды можна прачытаць, што пытанняў да польскіх выбараў няма, хаця ёсць моменты, напрыклад у тым, як працуюць дзяржаўныя ЗМІ у Польшчы. Яны вельмі стандартаў не датрымуюць увогуле. Я б іх параўнаў до беларускіх дзяржаўных ЗМІ. Насамрэч. І гэта назіральнікі, якія ў Польшчы працавалі, яны гэта пабачылі таксама, і ў дакладах можна прачытаць. Пытанні бываюць, але ўсё ж такі увогуле выбары ў Польшчы праходзяць дэмакратычна, і гэта таксама у гэтых дакладах можна прачытаць. Ты сказаў пра тое, што ўсё ж такі Польшча зацікаўленая у больш такім сур'ёзным і цёплых адносінах з Беларусю, супрацы на ўзроўні афіцыйным паміж парламентамі двух краінаў. Лукашенко сёння, адказваючы на маё пытанне, сказаў, што у прынцыпе там на захадзе сёння усім па барабану. Легітымны, прызнаны, непрызнаны міжнароднай супольнасцю. Ёсць практычныя меркантыльныя рэчы, людзі хочуць супрацоўнічаць і супрацоўнічаюць, не гледзячы ні на што. Вот не будзе, да прыкладу, там ізноўку ў чарговы раз беларускія там выбары прызнаныя сумленнымі і гэтак далей, парламент легітымным, што перашкаджае ўсё ж такі сейму супрацоўнічаць з
беларускім бокам? Сейму якраз перашкаджае нелегітымнасць гэтага парламенту. Гэта так. Я б не пагадзіўся тут з кіраўнікам дзяржавы, што гэта не мае значэння для інвестараў, напрыклад. Таму што інвестар, калі хоча пайсці кудысьці там за межу працаваць, так, інвеставаць, ён бачыць тое, ці там ёсць дэмакратія, ці няма. Таму што дэмакратія гэта не толькі тады, калі ты ідзеш на выбары і верыш у тое, што яны там будуць там рахаваць гэты галасы сумленна і так як яны ёсць. Але дэмакратія гэта таксама тады, калі ў цябе ёсць суды, незалежныя суды, да якіх ты можаш пайсці, калі ў цябе ёсць якісь там канфлікты, напрыклад, з лакальнай уладаю, ці з чыноўнікамі, ці з прадпрыемствамі, якія там супрацоўваюць з уладай, так? І калі ты давяраеш, што суд, калі ў цябе ёсць рацыя, прызнае такую рацыю табе, гэта таксама залежыць ад таго, дэмакратычная страна ці не. Але ўсё ж таки вот супрацоўніцтва на такая міжпарламенцкім узроўні. Я ведаю, як парламенцкі журналіст, што вельмі часта дэлегацыі беларускай палаты прадстаўнікоў ездзяць да сваіх, ну скажем так, калег, дэпутатаў, парламентаў розных заходніх краінаў. І запрашэнняў вельмі шмат, наколькі я ведаю. І яны ездзяць, і да іх ездзяць таксама. І ў Польшчу таксама. У Польшчу таксама ездзяць, былі ў Польшчы і дэпутат спадар Варанецкі быў у Польшчы, і спадар Баляслаў Пірштук, калі не памыляюся. Ну так, да. І нашыя дэпутаты прыязджалі ў Беларусь. Гэта выклікае пытанне ад апазіцыі, ці можам супрацоўваць з парламентам, які нелегітымны, які нелегальна быў у 96-м годзе, пасля 96-го году назначаны Лукашэнкай. Гэта выклікае пытанне, ну, але практыка ёсць такая, што яны якісьці там супрацоўваюць. Якісьці там супраца ёсць. Ну, такім чынам, што супраца будзе працягвацца ў любым выпадку. Іншая справа, на якім узроўні можа быць больш такі высокі, афіцыйны, прадстаўнічы был бы, калі парламент быў легітымны. Напэўна, так бы было. Не было бы пытанняў ад апазіцыі, не было бы пытанняў ад часці таксама і эліт проурадовых эліт польскіх, і было бы ну, лепш і Я ведаю, што ты будзеш чакаць не толькі вот сёння канчатковага там падліку там галасоў, колькі прагаласавала і гэтак далей, але і паглядзіш там вечарам, што будзе адбывацца заўтра, якая будзе там рэакцыя там на улады, там на тыя ці іншыя падзеі, калі яны будуць. Ўсё ж такі вот ты хадзіў, ездзіў і ў Дзяржынску быў, размаўляў з людзьмі, ці ёсць чаканні, што могуць быць, як і пасля іншых выбараў, нейкія там пратэсты? Нават калі яны будуць, яны не будуць якімись там вельмі большымі, і няшмат людзей прыйдзе на пратэсты. Я думаю, што ўсё ж такі пакуль што беларусы вельмі пасіўна падыходзяць да палітыкі ў цэлым. Яны цікаўляцца перадусім зарплатамі, такімі вельмі блізкімі да іх праблемамі, а не большую палітыкою. Я думаю, што калі ўвогуле будуць пратэсты ў Беларусі, палітычныя пратэсты ў Беларусі, яны будуць падчас прэзідэнцкіх выбараў, прэзідэнцкай кампаніі, а не цяпер. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў журналіст польскага тыднёвіка, дзённік газета «Праўна» Міхал Патоцкі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Глядзіце сайт Еўрарадыё. Апошнія навіны усе там, тое, што адбываецца на выбарчых участках, у прэс-цэнтры ЦВК, у прэс-цэнтры «Права выбара» і ўсё, што адбываецца па краіне. Усім да сустрэчы. Дзякуй.